І пасля таго Ісус хадзіў па Галілеі, бо ён не хацеў хадзіць па Юдэі, бо юдэі імкнуліся забіць яго. І набліжаўся юдэйскі святочны дзень палатак. Сказалі затым яму браты яго: «Адыдзіся адгэтуль і ідзі ў Юдэю, каб і вучні твае бачылі справы твае, якія робіш. Бо ніхто не робіць чаго-колечы тайна, а і сам хоча паказацца на людзях. Калі такія рэчы чыніш, пакажы сябе свету». Бо і браты яго не верылі ў яго. Кажа ім тады Ісус: «Яшчэ не надышоў мой час, а ваш час заўсёды. Вас свет не можа ненавідзець, а мяне ненавідзець, бо я сведчу аб ім, што яго ўчынкі ліхія. Вы ідзіце на свята, а я яшчэ не пайду на гэтае свята, бо час мой яшчэ не споўніўся». І калі сказаў гэта, сам застаўся ў Галілеі. Але калі браты яго адправіліся на свята, то і ён пайшоў не яўна, але быццам употай. А ў час свята шукалі яго юдэі і казалі: «Дзе ён?» І шмат гамонкі пра яго было ў натоўпе. Адны казалі: «Ён добры», а другія казалі: «Не, ён зводзіць людзей». Але ніхто не гаварыў пра яго яўна дзеля страху перад юдэямі. І калі свята было ў палове, Ісус увайшоў у святыню і стаў навучаць. А юдэі дзівіліся, кажучы: «Адкуль ён ведае Пісанне, хаця не вучыўся?» Дык адказаў ім Ісус і казаў: «Мая навука не мая, але таго, хто мяне паслаў. Калі хто хоча выконваць волю яго, той з навукі пазнае, ці яна ад Бога, ці я сам ад сябе гавару. Хто з сябе самога гаворыць, той сваёй славы шукае. Але хто шукае славы таго, хто яго паслаў, той праўдамоўны, ды няма ў ім беззаконня. Ці не Майсей даў вам закон, але ніхто з вас не робіць паводле закону. Чаму імкнецеся мяне забіць?» Адказалі людзі, кажучы: «Дэмана маеш, хто імкнецца цябе забіць?» Адказаў Ісус і сказаў ім: «Я зрабіў адну справу, а ўсе дзівіцеся. Вось Майсей перадаў вам абразанне, хоць яно не ад Майсея, але ад вашых продкаў, і вы абразаеце ў суботу чалавека. Калі чалавек прымае абразанне ў суботу і не парушаецца закон Майсея, дык чаму злуецеся на мяне, калі я ўсяго чалавека аздаравіў у суботу? Дык не судзіце па знешнасці, але судзіце справядлівым судом». Дык некаторыя з ерузалімцаў казалі: «Ці гэта не той, якога імкнуцца забіць? Бо вось яўна прамаўляе, і нічога яму не кажуць. Ці сапраўды пераканаліся начальнікі, што ён сапраўды Христос? Але мы ведаем яго, адкуль ён родам, а калі прыйдзе Христос, ніхто не ведае, адкуль ён прыйдзе». А Ісус, навучаючы ў святыні, усклікнуў, кажучы: «І мяне ведаеце, і ведаеце, адкуль я. І я сам ад сябе не прыйшоў, але праўдзівы той, хто мяне паслаў, а якога вы не ведаеце. Я ведаю яго, бо я ад яго, і ён мяне паслаў». Дык імкнуліся яго ўзяць, але ніхто не падняў на яго рукі, бо яшчэ не прыйшла яго гадзіна. І многія з грамады паверылі ў яго і казалі: «Калі Христос прыйдзе, ці ж болей знакаў учыніць, чым ён учыніў?» І пачулі фарысеі, што людзі так пра яго гавораць, і паслалі фарысеі і першасвятары слуг, каб яго ўзяць. Сказаў тады Ісус: «Кароткі толькі час буду з вамі і пайду да таго, хто мяне паслаў. Будзеце мяне шукаць і не знойдзеце. І дзе я буду, вы туды не можаце прыйсці». Дык сказалі юдэі адзін аднаму: «Куды ж ён пойдзе, што мы яго не знойдзем? Няўжо ён пойдзе ў расцярушанне да грэкаў, ды будзе грэкаў навучаць? Што ж гэта за слова, якое сказаў: „Шукаць мяне будзеце і не знойдзеце. Ды туды, дзе я буду, вы не можаце прыйсці»?» А ў апошні вялікі дзень свята стаў Ісус і ўсклікнуў, кажучы: «Калі хто смагне, хай прыходзіць да мяне і п'е. Хто верыць у мяне, як кажа Пісанне, рэкі жывой вады пацякуць знутра яго». А так казаў аб духу, якога мелі атрымаць тыя, што вераць у яго. І не было яшчэ на іх духа, бо Ісус не быў яшчэ ўслаўлены. І многія з тых людзей, калі пачулі гэтыя словы, казалі: «Гэта сапраўды прарок». Іншыя ж казалі: «Гэта Хрыстос», а яшчэ іншыя гаварылі: «Ці ж Хрыстос прыходзіць з Галілеі? Ці ж Пісанне не сказала, што з роду Давіда, селішча Бэтлегэм, адкуль быў Давід, прыходзіць Хрыстос?» І ўзнікла ў натоўпе спрэчка дзеля яго. Дык некаторыя з іх хацелі яго ўзяць, але ніхто не падняў на яго рукі. Прыйшлі затым слугі да першасвятароў і фарысеяў, і тыя сказалі ім: «Чаму вы яго не прывялі?» Слугі адказалі: «Ніводзін чалавек так не гаварыў, як ён». Дык адказалі ім фарысеі: «Ці і вы ім зведзены? Ці ўверыў яго хоць хто з начальнікаў або фарысеяў? А гэты натоўп, які не ведае закону, пракляты». Кажа ім Нікадэм, той, што прыходзіў да яго раней і які быў адным з іх: «Ці ж закон наш асуджае чалавека, перш чым яго не паслухае і не даведаецца, што ён робіць?» Адказалі яму і сказалі: «Ці і ты не з Галілеі? Даследуй і пабач, што прарок не паўстае з Галілеі». Ды вярнуліся кожны ў свой дом.